Вітаем вас, дарагія сябры, на канале Беларусь, падарожжы гісторыі архітэктуры. І адразу выпраўляемся ў маляўнічае падарожжа па Гродзеншчыне. Куды, спытаеце вы? Лепей спытаць, з кім? Напішыце ў каментарах, ці чулі вы пра Воспу, ці цётку Воспіцу, што падарожнічае па Беларусі з даўніх часоў. І ці ведаеце, чаму яе ўсе так баяліся? А мы раскажам. Воспа – гэта нячысцік у выглядзе злоснай, агіднай старой бабкі з бліскучымі вачыма і з адным моцным зубам, які тырчыць вонкі. Цётка Воспіца пырскае сваёй атрутнай слінаю намечаную ёй ахвяру, і тая хварэе на воспу. Пра чалавека, твар якога захаваў сляды гэтай хваробы, кажуць насмешку, што на яго твары духі гарох малацілі, ці ячменныя крупы дралі. Праўда, некаторыя нячысціказнаўцы лічаць, што калі воспе даць перайночыць у сябе, то яна вас не атруціць. Але лепей памаліцца Богу. Вы якраз зможаце гэта зрабіць у міры, у касцёле святога Мікалая, што месціцца непадалёк ад славутага мірскага замка, які з'яўляецца цудоўным прыкладам самабытнай беларускай готыкі. Мікалаеўскі касцёл у міры першапачаткова быў збудаваны драўляны напрыканцы 16 стагоддзя. Але калі мірскі замак перайшоў ва ўладанне радзівілаў, то Мікалай Сіротка, аўтар славутай перэгрынацыі, уласнага падарожжа ў святую зямлю, прыняў рашэнне стварыць каменную святыню. Галоўным архітэктарам праекта выступіў Джавані Марыя Бернардоні. Менавіта яго намаганнямі і талентам быў створаны фарны касцёл Божага цела ў Нясвіжы. Унікальны прыклад беларускага ранняга барока на ўсёй тэрыторыі Рэчы Паспалітай. І калі ўлічваць, якім файным атрымаўся нясвіжскі касцёл, то не будзе складаным і апісаць касцёл святога Мікалая. Ён уяўляе сабою мураваную трохвежавую базіліку, галоўны фасад якой завяршаецца высокай квадратнай вежай, шатровым дахам. Таму не заўважыць яго будзе даволі складана. Дарэчы, а ці ведалі вы гісторыю, што славуты беларускі і польскі паэт Адам Міцкевіч згадвае ў кнізе «Пан Тадэвуш». Аказваецца, пры будаўніцтве касцёла былі знойдзены гіганцкія косткі, меркавана мамонта. І вельмі доўгі час яны былі выстаўлены ў краме на ўсеагульны агляд. Цікава, дзе гэтыя косткі цяпер? Падзяліцеся сваёй версіяй у каментарах. У другой палове 19 стагоддзя расійскія ўлады перарабілі каталіцкі касцёл у праваслаўную царкву. І ў 1876 годзе надбудавалі цыбульны купал у якасці пакарання жыхароў Беларусі за ўдзел у вызваленчым руху супраць маскавітаў. А ў 20 стагоддзі, праз палітыку савецкага перыяду, будынак прыйшоў у заняпад. Мясцовыя ўлады імкнуліся зладзіць калгас, разабраць касцёл на цэглу ці ўвогуле падарваць. І толькі ў 2001 годзе было распачата аднаўленне храму. Будзем рады, калі гэтае відэа натхніць вас на падарожжа ў мір, і вы на свае вочы ўбачыце архітэктурныя славутасці, пра якія мы расказалі. І не забывайце падпісвацца на канал, каб не прапусціць новыя падарожжы па цудоўнай Беларусі. До новых сустрэч!